2010-е. Лёгкія. Другое десятигодие новага веку – час замацавання культурнай інерцыі і фармавання спажывецкай ідэнтычнасці. Грамадства незавершанага транзітыву і нязменнай улады спрабуе вызначыцца з далейшым вектарам свайго існавання. Эканамічных рэформаў няма, палітычных зрухаў таксама, пошукі нацыянальнай ідэі скончыліся бліскучай паразай усіх зацікаўленых бакоў, ад дзяржаўных ідэолагаў да незалежнага радыё. Краіна жыве на паўзе і мроіць сябе моцнай ды шчаслівай. Новая генерацыя тармазнутай нацыі прыходзіць у мазаічную культурную прастору, дзе ўсе элементы падаюцца аднолькава неістотнымі. Культуру пратэсту вычарпалі 90-е. Ментальную партызанку расцерушылі нулявыя. 10-е падабралі тое, што засталося. З краіны здарыўся па вызначэнні мастака Ігара Цішына лёгкі партызанскі рух. Далікатныя практыкаванні суіснавання несумяшальнага. Дазволеныя выставы, сціплыя канцэрцікі, лаканічныя публічныя акцыі, ценявы літаратурны працэс, мяккія формы іншасці. Яшчэ ў папярэднім дзесяцігоддзі гульні з уладай выглядалі чымсьці недарэчным і непрыстойным. Цяпер яны сталі адзіным магчымым сродкам легалайзу альтэрнатывы. Сустрэліся пустэча ўлады і пустэча нязгоды. Ім сапраўды было пра што паразмаўляць, бо відавочнымі зрабіліся два прынцыповыя моманты. Першы – адсутнасць рэсурсу перамен. Другі – патрэба неяк апраўдаць сваё існаванне. Паўстае новая культура і прынцыпова новы функцыянал. Замест ідэйнага супрацьстаяння вертыкалі ўлады і мяцежнага андэрграунду адбываецца тэхнічны падзел на функцыянераў і актывістаў. Высвятляецца нечаканае. Адзінага дзяржаўнага белкульту не існуе, і адзінай альтэрнатывы таксама. Яны больш не яны, а мы неяк часткова мы, агульнай тэмы няма. Ёсць прыватныя дамовы. Ствараецца база для новых канфліктаў паміж культур-бюракратамі і несістэмнымі творцамі. І гэта цалкам іншая гульня. Падзел дзяржаўны і недзяржаўны ўжо амаль нічога не варты. Ідэйнае супрацьстаянне губляе сэнс, маральныя прынцыпы больш не працуюць. Нормай робіцца здольнасць зрабіць справу так, каб нікому не прыляцела. А моцныя врухі і вострыя сігналы выглядаюць амаль анамаліяй. Чытай зласлівы рэп і пляж фэйкавую хеўру ад Міхалка да Цімаці, як Сергей Пуст з Яўгенам Бяловым у праекце True Little Beat. Пішы вострую аналітыку, як рабіў я, альбо прыходзь на выставу аголеным і ляпі на чэле з шыльду Міністэрства культуры, як мастак Алексей Кузьміч. У любым выпадку ты слаба сумяшальны з агульным паттернам. Дэвальвацыя сэнсаў і вычарпанасць канцэптаў здолелі зрабіць тое, аб чым і не марылі былыя героі вайны культур. Яны пераключылі ідэйнае супрацьстаянне ў фармат бяскрыўднага культурнага дызайну. І канчаткова пазбавілі ваяроў з любога боку шансаў на перамогу. Раней глыбінныя спрэчкі, цяпер трэнды сезона. Носьбітам постпалітычнага культурнага руху робіцца новая сацыяльная групоўка. Тыя, каго ў сучасным свеце клічуць крэатыўнай клясай. Рэкламісты, дызайнеры, прадусеры і топ-менеджеры, музыкі, мастакі і публіцысты, калісьці найміты дзяржавы, абслуга палітычных працэсаў, цяпер самастойныя гульцы на культурным полі. Яны пазбаўленыя ідэйнага дагматызму і асабістых комплексаў. Яны існуюць як грамадзяне сусвету. Яны шматмоўныя і мабільныя. Яны здольныя зарабляць і гатовыя ўкладацца ў творчыя праекты і замест змагання за ўладу абіраюць soft power, перамены праз мастацкія акцыі, стыль жыцця і культурніцкія івенты. У гэтым раскладзе
Радзіма не партызанскі лес, а будаўнічая пляцоўка вольнай нацыі. Тут няма супраціўнікаў, ёсць саўдзельнікі. Замест пошуку ворагаў маем спробы партнёрства. Паміж дзяржаўнай культурнай індустрыяй і творчым андэрграўндам паўстае трэцяя плынь. Яе стварае спалучэнне інфармацыйных тэхналогій, стратэгічнага бізнес-праектавання, поп-культурнай стылістыкі і сентыментальнага патрыятызму. У культуру прыходзяць прыватныя грошы. У бізнес прыходзіць водар тутэйшасці. Улада нікуды не падзелася, але з ёй, здаецца, можна неяк дамаўляцца. Трэцяя плынь працуе як пасярэднік паміж дзяржавай і падполлем, як кампрамісны варыянт суіснавання лаяльных і мяцежных. Можна пазначыць гэтыя новыя гульні як партызанінг. Першасна з гэтым паняткам працаваў расійскі грамадзянскі актывізм. Там партызанінгам звалі любыя праявы нізавой ініцыятывы. Пафарбаваў самавольную лаўку для пад'езда, вось табе і партызанінг. Аднак у беларускім кантэксце 10-х гадоў варта казаць пра іншае. Наш партызанінг – гэта канцэптуальны выбар. Чарговы нацыянальны праект. Проста нацыя ў ім крыху іншая. Адкрытая, мабільная, шматмоўная і прагматычная, малыя справы, дробныя зрухі. Класычная беларуская партызанка – гэта вынішчэнне ворага. А вось партызанінг 10-х ужо посткласічная стратэгія. Гэта спажыванне чужога рэсурсу ў сваіх мэтах. Нібыта разам, але кожны пра сваё. Скажам, фэст вуліца Бразіл. З аднаго боку мерапрыемства раённай адміністрацыі, а з другога свята іншасці, прамоцыя ўнутранай свабоды. Ці мурал Масква-Мінску гонар беларуска-расейскай еднасці. Зрабілі на ўсю сцяну выяву беларускага хлопчыка, які дорыць кветкі расійскай дзяўчынцы. А потым ананімны творца патаемна дамаляваў у букеты вянок калючы дрот. Вось вам дыяпазон партызанінгу, ад лайтовага фрык-самапаці да дзёрзкіх мастацкіх інтэрвенцый. Але дыверсіі хутчэй выключэнне. Збольшага новы белкульт пазбягае жорсткіх сутыкненняў, ён мяняе сістэму знутры самой сістэмы. Партызанінг пазначае сваю прысутнасць мякка. Праз лёгкія спевы Наві-бэнд, праз клубныя чытанкі, праз працу недзяржаўных арт-карпарэйшн на дзяржаўным кінафэсце «Лістапад», праз кірмашы секонд-хенда і хатнія Сочава, праз бразільскія карнавалы ў халодным Менску, барбершопы на Кастрычніцкай і смузі-мафіны на вынас. Праз дробнае шчасце нацыянал-кансюмерызму. Набыў худзі з пагоняй і ўжо патрыёт. У 2014-м актывіст Павал Белаус разгортаў ініцыятыву «Сімвал Бай». І гэта ўжо пачаткі альтэрнатыўнай культурнай індустрыі. Знак эпохі – вышымайка. Белавоз зарабіў з простай цішоткі з прынтом пад вышыванку модны прадукт. Бізнес на беларускасці, рэкламнае прасоўванне, серыйная вытворчасць і някляй у вышыванцы, хай сабе і недоўга, але глядзіць з білбордаў. І каліноўскі з цішотак амаль Джек Верабей і ў Макдональдсе граюць на дудзе. Сярэдзіна 10-х у прынцыпе выглядае залатымі часамі лайтовай беларускасці. Тое, што ў нулявых пачыналася як праўладны бульбашызм, атрымала працяг у выглядзе мяккай беларусізацыі. Пасля чарговых прэзідэнцкіх выбараў улада адчувае сябе адносна бяспечна і спрабуе гуляцца з кодамі нацыянальнай ідэнтычнасці. Чынавенства купляе вышыванкі, футбольная зборная рэкламуе сябе на білбордах як каманда пад белымі крыламі. БРСМ абвяшчае конкурс на лепшыя селфі ў вышыванцы і выходзіць на тэматычны фэст. Праўладныя актывісты раздаюць на вуліцах бела-чырвоныя стужачкі. І сам галоўны камандуючы апранае вышыванку з блакітнымі кветачкамі.
Вышываначнасць задавальняе ўсіх ад радыёсвабода да адміністрацыі прэзідэнта, бо выглядае камфортна, зручна, беспартыйна, не нясе разбуральных ідэй і не патрабуе самаахвярнасці. Немагчымае магчыма. У рэкламны ролік дзяржаўнай Белавія прыходзіць партызан Міхалок, каб у блакітнай кашулі прачытаць верш Максіма Богдановича. Кампанія, у сваю чаргу, абвяшчае сябе афіцыйным перавозчыкам нязломнага артыста. Мягкая беларусізацыя размывае межы прыймальнага і ператварае ідэйную канфрантацыю ў супольны спектакль. Кураж сышоў у дэкор. Беларускасць аказалася вышыванкай. Масоўка вучыць мову і сарамліва спрабуе размаўляць па-беларуску. У 2013-2014 надыходзіць хваля моўных курсаў. Мова цікава, мова нанова, мова веда. Іх ствараюць незалежныя журналісты, вольныя літаратары, грамадскія актывісты. Такім чынам з'яўляецца зона нацыянальнага інфатэйменту, забаўляльнага дызайну супольнай свядомасці. Што адбываецца? Павярхоўны тюнінг панурай стабільнасці. Замест патрыятычнага змагарства маркетынгавыя стратэгіі і культура спажывання. Замест улётак налепкі ды магніцікі, замест напружанага супраціву зялёная гарбатка. Няма пацярпелых, няма пераможцаў. Зрэшты, зрухі сэнсам былі відавочнымі з першых крокаў дзесяцігоддзя. Культурныя дзесятыя пачаліся з рок-н-рольнага скандалу. Музыкі гурту НРМ прыбралі з пасады свайго фронтмена і галоўнага райтара Лявона Вольскага. Вольскі, як сам кажа, даведаўся пра гэта постфактум. Сканаў не проста зорны склад багемнай брыгады. Разам з ім прамінула эпоха рамантычнай партызанкі. І ніхто з таго НРМу ўжо не будзе ранейшым. Затое нязменна ў пашане дваравыя куплеты. Тэму лірычнага пацанства раскручвае новы правінцыйны суперстар. У 2012-м першы альбом выдае Макс Корж. Сіроцкія напевы, вулічная лірыка, трэнікі з красоўкамі, свойскія манеры у свой час так пачыналі ляпісы. У свой час так запускаўся Сярога з чорным бумерам. Ну дык вось вам чарговы народны герой. І не трэба смяяцца, бо ён збірае стадыёны. Баявая рыторыка набывае карыкатурную моц. У 2014-м Міхалок запрашае ў свой новы гурт кікбаксёраў на чале з Віталём Курковым. Праект завецца брутта і музычнага там няшмат, затое фацэты выглядаюць крута і нагамі машуць як чэрці. У 2016-м да нас нарэшце прыйшлі літаратурныя жагаўкі. Літаратар Владимир Садоўскі выдае кніжку 1813, як Міхал Кляфас-Агінскі з напалеонаўскімі мерцвякамі змагаўся. Варта адзначыць не якасць тэксту, калі шчыра даволі сумнеўную, а механіку друку. Бо ў 2015-м краіна засвоіла краўдфандынг. Народнае фінансаванне зрабіла магчымым сярод іншага хорар Садоўскага, дэбютнага Горвата, чарговы сольнік Вольскага і кніжку пра медыйнага джедая Марцева. Раманіст Вітат Марціновіч зразумеў агульны трэнд і зрабіў высновы. Ён кінуў гуляцца ў Набокава, пераключыў моўны рэгістр і зайшоў у папсовыя жанры. Крымінал, як у рамане «Сфагнум», кіберпанк, як у тэксце «Мова» і меладраму, як у рамане «Возера радасці». Што да белкіно, яно нікуды не ідзе, бо ніадкуль не сыходзіла. Вясковая мілата, варожыя правакацыі, баявыя рокмены, брудныя пралетарыі і змрочныя гэбісты, куды ні паглядзі, татальны комікс, стабільны трэш. І тут практычна няма з чаго абіраць.
Проста ідзі і глядзі. Польскі праект «Жыве Беларусь», дзе рэпер Вінсэнт увасабляе вайсковыя мемуары Франка Вячоркі, дзяржаўны код Авеля, квазіпалітычны трылер з цьмянай фінансавай гісторыяй у бэкграўндзе, а яшчэ «Белыя росы», вяртанне, наіўная спроба паўтарыць поспех савецкага першаўзору і ў гэтым шэрагу больш-менш цікавы гараж. Нястомны Андрэй Курэйчык зрабіў тут штосьці накшталт айчыннага індзі-муві, але стужка цікавая перадусім акторскай прысутнасцю музыкаў Ніра Дзюбеля і першай у гісторыі белкіно выявай наркатычнага прыходу. Новыя кіношнікі застаюцца беспрытульнымі, а старыя сышлі ў расійскія серыялы. Таму найлепшым артэфактам з краіны занядбанай стабільнасці застаецца стужка Юліі Шатун «Заўтра», зробленая ў 2017. Самаробнае кіно з бацькамі ў галоўных ролях. Сумнае жыццё пад шэрым небам і горкі прысмак безнадзейнасці. І зноў пра кампрамісы. Тым часам амерыканская беларуска Дар'я Жук зняла настальгічна-чарнушную драму «Крышталь» і ўпершыню за шмат гадоў увайшла ад Беларусі ў лонгліст кінапрэміі «Оскар». Але, каб трапіць у айчынны пракат, рэжысёрцы давялося прыбраць са стужкі фінальны эпізод з чарнобыльскім шляхам. Але хопіць пра сумнае. Узорнае ўвасабленне партызанінгу поп-фолк-гурт «Наві Бэнд». Артысты пяшчотна шабешуць па-беларуску, гітары мурчаць пра каханне, бяскрыўдныя мармеладныя беларусікі шырокага спажывання. Хоць для Кока-кола, хоць на Еўрабачанні, хоць на Белсад, хоць на канцэрцік для КДБ. А вось найвышэйшай кропкай партызанінгу і адначасова лімітам ягоных магчымасцяў стала святкаванне ў 2018 стагоддзя БНР. Тут пры ўкрасным было абсалютна ўсё. Фінальная прапіска імпрэзы на агароджанай пляцоўцы ля Мінскага опернага тэатру. Забарона карыстацца нацыянальнай сімволікай па-за межамі гэтага пятачка. Непазбежныя затрыманні. Спроба арганізатараў далучыць да выступоўцаў лукашыста Саладуху, прысутнасць Камоцкай і адсутнасць Міхалка з Вольскім. Як тлумачылі, з нагоды абавязкаў у іншых месцах. А таксама тое, што івэнт адміністравалі не прафесійныя рэвалюцыянеры, а культурніцкія актывісты новай генерацыі Павел Белаус, Антон Матолька і Эдуард Пальчас. Спробы паўтарыць імпрэзу праз год, гэтым разам праз апазіцыйныя палітычныя структуры, былі прадказальна правальнымі. Рэжым не змог дазволіць тое, чаго не атрымалася ўзначаліць. Практыкі культурактывізму ў дзесятых сустракаюцца з лакальным бізнесам і апусцелай індустрыяльнай забудовай. Як вынік, адбываецца сапраўдны выбух культурніцкіх прастораў. Да цэнтравых галерэй у нескладовай і арт-сядзібы пасля 2014 далучыліся корпус 8, верх, цэх, сталоўка XYZ, шэраг драбнейшых менскіх і рэгіянальных кропак. З'яўляюцца новыя экранныя ініцыятывы. Кінаконг разам з кампаніяй «Велком» з 2016 ладзіць у буйных кінатэатрах беларускія уікенды. Папулярнае глядацкае кіно такім чынам набывае беларускую агучку. Культурны ландшафт незваротна змяніўся. Новай генерацыі з шэнгенам у пашпарце, Міхалком у галаве, Кастрычніцкай штодзень і Марціновічам у торбе ўжо немагчыма давесці, што мы, як той казаў, рускія са знакам якасці. Незалежнасць пачынаецца з культурнага выбару. Усё астатняе прыходзіць наўздагон. І культурніцкая прастора ОК-16, адбудаваная на грошы Белгазпромбанка, працуе як рэсурс незалежнасці і школа свабоды. Прасцюткі нацыянал-кансюмерызм паціху выпраўляе свядомасць проста таму, што стварае мастацкую альтэрнатыву вайбам рускага міру. І партызанінг працаваў супраць улады, нават калі не працаваў супраць улады. З дыстанцыі часу бачыцца галоўнае.
Напрыканцы 2010-х у Беларусі адбываецца ціхая культурная рэвалюцыя. Новыя людзі будуюць краіну згодна са сваімі прэферэнцыямі і ладам жыцця. Скрозь мёртвыя структуры былой культурнай індустрыі прарастаюць свежыя формы нацыянальнай ідэнтычнасці. Стыль новага пакалення суайчыннікаў, для якіх мова не галоўная, супраціў не актуальны, беларускі праект не надта блізкі і Лондан цікавейшы за Маскву. Іх ніхто не замаўляў. Яны проста прыйшлі. Палітыкі ў краіне няма, а вось рэклямшчыкаў хапае. Беларускі з канца дзесятых не размоўныя жанры, а бізнес-прапанова. Таму банкір Бабарыка з усімі культурніцкімі акцыямі Белгазпромбанка ў трендзе. А вось Алексіевіч – не. Спробы таго ж банка разаслаць беларускія пераклады яе твораў па лакальных бібліятэках скончыліся бліскучай паразай. Дзяржустановы збольшых адмовіліся ад нечаканага падарунка. У выніку амаль увесь наклад застаўся у выдаўца. Культурніцкае жыццё робіцца нелінейным і слаба прадказальным. Як з гэтым жыць, рэжым пакуль не ведае і на ўсялякі выпадак уключае аўтапілот. Механічна руляць дазволы і забароны, знікаюць і аднаўляюцца чорныя спісы, выдаўцы кніжкі палітолага Селіцкага трапляюць пад дзяржаўны ціск і вымушаны знішчыць наклад выдання. З беларускага конкурсу лістапада чынавенства здымае непажаданыя стужкі. Але літаратару Марціновічу культурніцкія установы адмаўляюць у спланаваных сустрэчах з чытачамі. Аднак культурніцкі працэс прасочваецца праз адміністратыўныя захады, як самурай паміж кроплямі дажджу. Крок за крокам паўстае сістэма недзяржаўнай культуры. Галерэі, кніжныя крамы, творчыя пляцоўкі, крэатыўныя зоны, незалежныя выдавецтвы, кавярні і рэстарацыі, навучальныя установы, літаратурныя і музычныя прэміі, вольныя медыа і сеткавыя праекты. Здаецца, нарэшце можна стаць беларусам і не пашкадаваць аб гэтым. Узгадаем таксама, што яшчэ ў 2011-м запускаецца прэмія Гідройца, супольны з польскім бокам праект падтрымкі актуальнага белэліту. Но ўздагон паўстае ланцужок літаратурных узнагарод рознай вагі і прыналежнасці. Гэта не гарантыя якасці, але шанец быць заўважаным. У тым жа 2011-м польскі беларус Яўнаш Гаўрылюк пры падтрымцы менскіх сябрукоў распачынае ў Варшаве фэст бульбамуві. І на 10 год робіцца вызначальным рэсурсам айчыннага незалежнага кіно. Без бульбамуві дакладна не было б беларускага конкурсу на лістападзе і, магчыма, добрай часткі сучаснага экраннага працэсу. А яшчэ ёсць прысутныя і адсутныя. Нашы людзі за кардонам. Пражскі эмігрант Макс Шчур перамагае на Гідройце 2016 з раманам «Завяршыць гештальт». Перакладае Льюіса Кэррала на беларускую і будысцкія трактаты на чэшскую, і ўсё адно артыкулы пра пераможцу маюць назву «Хто такі Макс Шчур?». Тацяна Заміроўская была вядомая як музычная журналістка. Але каб на радзіме зрабіцца заўважнай як літаратарка, ёй спатрэбіліся расійскія выдавецтвы і амерыканскі досвед. Галоўнымі амбасадарамі айчыннага рок-н-ролу робяцца хіпстерская брыгада ЛСП і змрочна-лірычны гурт «Малчат дома». Абодва праекты шалёна папулярны за мяжой. І зноў, амаль нябачныя ў Беларусі. Замесныя перамогі, зрэшты, можна чытаць і як паразу. У 2015-м Нобелеўскую прэмію па літаратуры атрымала Святлана Алексіевіч. Час ганарыцца? Толькі вось не. Поспех Алексіевіч пакрыўдзіў літаральна ўсіх. Яна ж не наша. Піша не тое, піша не так, не ведае беларускай мовы, не сябруе з улады, жыве не там, не любіць радзіму,
Праз яе нам новелі больш не будзе, хай валіць у свой Берлін, хай валіць у сваю Маскву, замест банкетаў чарговая вайна культур. Аднак Алексеевич спрабуе быць істотнай. У 2016-м паўстае інтэлектуальны клуб Святланы Алексеевич. Атрымаўся дзіўны гібрид светскага салону і прэзентацый пераважна расійскіх візітёраў. Клуб Алексеевич выглядаў артэфактам мінулай эпохі, таму і скончыўся вельмі хутка. Пара год і пакуль. Найлепш за ўсіх распісалі эпоху на словы гадаванцы культурнага андэрграунду. Бахарэвіч выдае ў 2019-м свой опус магнум, манументальны раман «Сабакі Еўропы». Эпічны тэкст стаў аўтарскім разлікам з усімі міфамі беларускай незалежнасці і атрымаў праз пару год ад рэжыму сіметрычны адказ. Арышт выдаўцоў, блакаду продажу і знішчэнне накладу. Ілля Сін, перформер, мастацкі правакатар і ў той самы час рэдактар дзяржаўнай газеты «Культура» спалучыў кіберпанк з псіхадрамай у рамане «Лебедо». Авангардыст Сін зрабіўся чытальным, перамог на гідройцы і знянацку прадказаў адразу ўсё: дэградацыю грамадства, паліцэйскі безмяжак і вайну ва ўкраіне. Радзіма надалей не шануе аўтсайдераў. У 2017-м спынілася серебряная свадьба і скончылася эстэцкае трыо «Тонкі ход». Праз год нечакана памёр ціхі анёл беларускага дызайну Міхала Непадыстаў. У 2019-м адгучала апошняе басовішча. Польскі бок губляў цікавасць, а беларускі здольнасць здабыць ільготныя візы. Жыццё стаіць, як вада ў шклянцы. Таму эпоху увасабляюць калекцыянеры адценняў, персанажы з непрадказальнай траекторыяй. Напрыклад, Яўген Кучмейна, псіхадэлічны шаман, майстар гукавых ландшафтаў. Слухае нефармат, спявае на 3 мовах і на канцэртах разбаўляе спевы філасофскімі прамовамі. Альбо Паліна Рэспубліка, далікатная акустыка, дэпрэсіўная пяшчота, задуменная прыгажосць і стрыманы шоргат электронікі. Рэдкай птушкай у лясах айчыннага рок-н-ролу шчыруе вандроўны фронтмен Ілля Чарапко-Самахвалаў. Прафесійны актор, выдатны сонграйтер і спявак на розныя галасы, Ілля аднолькава плённа працуе ў 2 вельмі розных праектах. З аднаго боку, шалёна парадаксальна карнавальная Касіяпея. З другога, жорсткі постпанк гурта «Петля пристрастия». Ці музычны трыксцер Сергей Пукст, артыст свабоднага палёту. З аднаго боку радыкальны музыка, з другога супрацоўнік дзяржаўнага радыё і афіцыйнай газеты. Тут панкуючы эстэт, там культурніцкі крытык. Сёння акустычны хуліган, заўтра нахабны агент постшансона. Дзяржаўныя майстрашаць хто як можа. Міхалок дамаўляецца з дзяржавай наконт гастрольнага туру брутто па Беларусі. Брутальная брутта падчас канцэртаў забіраюць на ўваходзе нацыянальныя сцягі, каб абмяняць іх на час імпрэзы на чорныя з эмблемы гурта. Пан Кулінковіч разам з Пукстам падпрацоўвае калумністам у Сабелцы. Рэжысэр Кузненка сарамліва вяртаецца на Беларусьфільм. Рокмен Александр Памідораў ідзе працаваць на расійскі прапагандысцкі рэсурс «Спутнік». А Лявон Вольскі рэагуе на сітуацыю дэпрэсіўнай трылогіі грамадазнаўства, псіхасаматыка і гравітацыя. У 10-х пачынаюцца свежыя гісторыі з геаграфіі. Кветкі правінцыі апяваў у сваім радыёпрудок дэбютант Андрусь Горват. Меланхалічны хіпстер з'ехаў у вёску, каб гадаваць казу з коцікам, лічыць зоркі, шанаваць кабачкі і частаваць гарэлкай мясцовых дзядкоў. Андрусік Іванович – апошні паэт тутэйшасці. Лірычны талент без сталай прапіскі, чыстая старонка тваёй будучыні. Чырвоны яблык
у дзіравай кішэні. Аднак найбольшы рэзананс у колах прасунутай моладзі выклікаў менскі пацан Рома Свечнікаў. Хлопец закруціў у 2014 кругасветку з нулявым бюджэтам і ператварыў сваю вандроўку на першы сеткавы блог, а потым у літаратурны бестселер «Рома едзе». Найбольш важнай тут стала новая ролевая мадэль – харэаграфія самотніка. Досвед постпалітычнага ды і постпатрыятычнага існавання. Сам сабе капітан, сам сабе ратаванне. Пасля сваёй кругасветкі Рома Свечнікаў паспрабаваў паўтарыць трук ужо ў Беларусі. Але вандроўка на роварах па айчыннай правінцыі атрымалася, як на мяне, цалкам чужароднай. Рома прыехаў. Далей аджыгалі іншыя. Адсутнасць падзеяў у дзяржаўным белкульце робіць важным жыццё культурнай альтэрнатывы. Нарэшце яна здолела зажыць па-даросламу з наездамі, бойкамі, канфліктамі ды скандаламі. У 2012-м Альгерд Бахарэвіч выклікаў гістэрыку ў літаратурных колах сваім эсэем пра Каяна Лупаку, то бок Янку Купалу. Дэманстратыўна сышоў з недзяржаўнага саюзу пісьменнікаў і выдаў выбуховы гамбургскі рахунак, суб'ектыўную дэканструкцыю айчыннага літаратурнага канона. У 2019-м чарговы скандал. Бахарэвіч публічна адмовіўся ад удзелу ў гідройцы пасля таго, як тройчы атрымаў другое месца, у тым ліку за эпахальных сабакаў. Але найбольш гучным стаў канфлікт Паўла Севярынца з пенцэнтрам. У 2018-м Севярынец абвясціў, што ў пене шчанруе гей-лоббі, якое прапагандуе культурны марксізм і прыніжае пісьменнікаў хрысціян. У выніку Павел быў выключаны з пенцэнтру за дзейнасць несумяшальную з базавымі прынцыпамі арганізацыі. Скандал вакол Севярынца пазначыў раскол крэатыўнай альтэрнатывы і ў чарговы раз падзяліў яе на традыцыяналісцкую і еўропацэнтрычную групоўкі. Альтэрнатыва 10-х гадоў не проста выконвала абавязкі ценявога мейнстрыму. Яна атрымалася структурна адбудаванай, праектна заточанай, унутрання супярэчлівай і перманентна канфліктнай. Апошнім акордам лайтовых 10-х прагучала ў лістападзе 2019-го цырымонія перазахавання Кастуся Каліноўскага. Тлумы беларусаў рушылі праз цэнтр Вільні, народ спяваў, сцягі луналі. Стрымана усміхалася менская афіцыйная дэлегацыя. А далей быў 2020.